Вячеслав Орешко, 1955 года народження, профсоюзний діяч, сидить по справі з Геннадієм Фединічем, по-моєму, так, одна і та ж справа. І коли я приїхав у виправленчу колонію номер 22, Івацевський район, станція Доманова, мы с Вячеславом были, я был поселены на сусіднюю так званую шконку з ним. Ён яшчэ чытаў. Сёння ён нічога не бачыць. Пытаецца, калі вядзеш яго пад руку ў сталоўку, ён пытаецца, сёння ёсць сонца на небе, ці сонца няма. Вы разумееце, што днём яго нехта падвядзе, дапаможа прайсці. Ноччу ён устае па сваіх патрэбах і шыбуе доўгім калідорам, спатыкаецца, падае, з яго цячэ кроў. І так адбываецца неаднаразова.